Я с 35-го года. Не себе помню, годы в два, в три. Ну так слабо. Я народился на хуторе. Хутор назывался Верасовка, Верасовочка. Когда мы переезжали в 39-м с хутора в Шашу, когда нас селяли, короче, кажется. Мы с батьком посадили этот вяз. Это был маленький. Я думаю, что я мой одногодок. Успела я вашу. Успела. Добрый день. Тут опенки жили, мы сябры. Вот практически улица была. Вот этот дом, этот дом, этот дом и этот дом. 4 дома. Это еще брукованка была. Да. Мы не рабілі фільм пра Барадуліна чалавека, які з простага вясковага хлопца стаўся элітай і гонарам нацыі. Даты і звесткі можна знайсці ў даведніках. Мы не рабілі фільм пра Барадуліна мысляра, бо ўсе ягоныя думкі можна знайсці ў вершах. Мы не рабілі фільм пра Барадуліна паэта, бо космас паэзіі не патрабуе перакладу. Мы проста ўзялі унікальныя, цудам захаваныя архіўныя кадры, дзе быў наш герой, і паспрабавалі спалучыць з вершамі, якія нараджаліся ў той час. Мы хацелі паказаць нашу з вамі эпоху ў адчуваннях Барадуліна, чалавека, паэта, мысляра. Праўда, да апошняга заставалася небяспека памыліцца, не патрапіць у жыццё. І невядома было, чым скончыцца такая рызыкоўная спроба, якой будзе рэакцыя нашага героя на нечаканую сустрэчу з уласным мінулым. Рада, широбирабелка, что лето дождала, рада, рада, надоели великие сняги, лютые морозы надоели. Рада, рада, наша господынька, что лето жито дожагла, рада, рада. Доблестные войска Красной Армии с честью и славой выполнили свою великую освободительную задачу. В расположение советских войск прибыли представители германского командования. За выдатныя творчыя дасягненні былі ўзнагароджаны ордэнам Леніна народныя паэты Янка Купала і Якуб Колас. Гэта было ў 1939 годзе. Не-не-не. Початок войны был спокойный, допустим. Я сидел, малевал некую хату, прошел немец, замалевал мне дым. Ну, початок был беспокойный. Не ведали, чем закончится. И немцы приставали с цукерками. После уже, когда пошли по партизаны денежись, и вешали и расстреливали. Когда уже догорал дом наш, тут уже был натуральный был дым. Тут некая символика была, что один намалевал дым, а другие подпалил. Потом два немца. Herzen nun küssen die Mädchen so gern. Ei warm, ei darm, ei warm, ei darm, ei bloß wegen dem Tschindrassa-Bumdrassa-Sa. Жвірам аслепіць адчаю вока. Просьба малых да ката: не засыпай зямлёю глыбока, а то нас не знойдзе тата. Партызаншчына. Таксама добраахвотны палон, за якім з-за лініі фронту сачылі. І шнур бікфордаў са страху класавага сучылі, каб домой не пускаў нікога ён. Каб толькі пускаў цягнікі варожыя пад адхон. За партызанамі пільна глядзелі з так званай вялікай зямлі. На давер не адбіралі надзеі, ды ўлік на пасля вялі. Партызаншчына – это складанае пытанне. Были такие партизаны, были такие. Но тут самое страшное, что поголовно, что все герои, что все было бесхмарно. Это неправильно. Героика была. Но было мародерство, было все. Надоело жарко-то, пекота, тяжкая работа надоела. Может быть, уж аж. Церква. Была униатская церква, все зробили православную. Я памятаю, я сам цікаво, что в час войны сюда ховались, подбали, а налетали самолеты и бомбили как раз именно ее. О, абсолютно Варшавская улица. В нашей хате стоял лобанок, была аппаратура всякая, все кинули, и немцы прошли, спалили. Тут и жили. Меня и мама. Батька загинул на прорыве. Чую, як мама песню плача. Ноч сягоння кароткая самая, ветах мыецца ў ціхай вадзе. Як краса, як краса, краса моя, пасячэцца і ападзе. Неба ясніца, небу горача, не купальскія гэта агні, пахне жудасцю, пахне горыччу. Ветер, чорныя хмары згані. Я купаленька, я самотная, крывянее чорны туман, мне нядзелей не быць, а быць суботаю. Я купаленька. Дзе ты, Іван? Культурная революция. Свитерам бороды подпаливали, костелы разбурали, церкви разбурали. И раптом Бог послал, проездом был ксёндз. Ну, и он меня оксил практически под небом. Я змалку выхоўваўся на неприязни улады, да улады. Это не то, что я высокопарно говорю. Что мама жила в Галиче. Ну, когда человек живет с копейки, с черными руками, а мать голодный, я ему рассказываю, как здорово. Я вот в пионерах не был. По-перше, трохи переростком был, по-другому мама решила, что пионеры безбожники. Разам з усёй краінай. Хвіліны апошняга развітання у глыбокай жалобе. Нас согнали в школу, и вот одна наставница заплакала таким неким голосом, и мне стало смешно. Но я ведал, что коли засмеюсь, я-то убился уже, так сказать, плечи троху вздрыгивали, думаю, не дай бог, я засмеюсь. И шла над тихим лесом полдня, росы чакали верасы. Под вербами у нагретым човне дзяўчына мыла валасы. Под вербами у нагретым човне дзяўчына мыла валасы. Ой, наша. Вот это, по-моему, в центре, на верхний ряд, вот эта беленькая. Вот да. Это ты мне показывал. Да, да. Ледь-ледь хавали, зайздрасць хвалі, аж закипали у трысці. Не. Зина. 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 Корбова. Зина Корбова. Вот это поміж двух хлопчиков. Хорошенькая девочка. Это який класс? Это 54-й год. Няней човен подмывали, далеко з юной заплысти. Іншыя з нас па меры магчымасці бралі скупыя веды. Праўда, стараліся болей выбіцца ў паэты. А потым рэдакцыі бралі блакадай, аселі на крэслах і сёння рады. Ды ўсё ж зрэд час адчуваем патрэбу паплакаць, што нас адарвалі ад роднай глебы, што хочацца ў родную вёску прайсціся росную сцежкай, маленства босага адгалоскі там сэрца нам будуць цешыць. За сябе мы такія гордыя, што перад спакусай трываем, пеша идём вечаровым горадам, хоць побач імчацца трамваі, мы ўпарта лезем на трыбуны, мы пратэстуем, патрабуем, мы клічам на пярэдні край, там на пярэднім краі рай. Самім паехаць нам Ды дзе там? У першую чаргу нам дай кватэру з цёплым туалетам. Мы запявалы, мы харысты, мы ўславім працу трактарыста, цялятніцы і пастуха. Мы рыфмамі сячэм з-за уха. Няхай даюць нам хлеб і мяса, а мы ім ямбаваны пафас. Послевоенный Минск, завтра прошу. Разумееце, усе гады, якія пражыў у Мінску, я пражыў як на кватэры. Лепшае, горшае, ну, гасцініца, гатэль. Трэба дома бываць часцей, трэба дома бываць не госцем. Трэба дома бываць часцей, трэба дома бываць не госцем, каб душою не чарсвець, каб не страціць святое штосьці, не забыць, як падвялы аер на памытай падлозе пахне, як у студню цыбаты асвер запускае руку да пахі, не забыць, як марозам злым клямка, пальцы пячэ балюча, і адкуль на стале тваім бохан свежага хлеба пахучы, помніць свой на іржышчы цень, не забыць, як завуць суседа, не забыць, як пее пад дзень за вясёлым сталом беседа. За сяброўскім сталом беседа. Уезжаем далеко на целинные земли, вновь на стройке отчизны встреча смелых страна. Добрый день вам, просторы, приуральские степи и тревожные ветры. Целина, целина. Добрый день вам, просторы, приуральские степи и тревожные ветры. Целина, целина. Трэба дома бываць часцей, трэба дома бываць не госцем, каб душою ты стаў чысцей і не страціў святое штосьці. Помніць свой на іржышчы цень, не забыць, як завуць суседа, помніць, як сустракае дзень. Алло, добрый день. Мы там, мы не дома. Клади трубку. А, годины праз две. Клади трубку. Зорка босая ішла по зямлі. Я хацеў купіць чаравічкі, толькі як згаварыцца калі. У яе неземныя прывычкі. Зорка босая ішла па расе, і сляды яе не остывали. У нас на свадьбе был критик такі Рыгор Бярозкін. І он сказаў, што табе дуже будзе цяжка. Валечка, ты будзе табе цяжка. Я сабе падумала, упс, а чаго ты мне будзе цяжка? Ну, я как так поставился до заявы. Заявы так это не дуже сур'ёзна. А наогул, конечно, з творчым чалавекам трэба ахвяраваць шмат чым. Зорка босая ішла ў тумане, кладкай зыбкай над хітрай вадою. Зорка босая ішла да мяне, каб аднойчы назвацца табою. Сябрам, якім давяраў я, свае таямніцы бессаромныя паступова туды адышлі, дзе маюць час зразумець таямніцу вечнасці. Тое, што не паспеў адкрыць, што не даверыў ім, што вагаўся сказаць, адкрыю, даверу, скажу пры сустрэчы. Конечно, в Советском Союзе под Гальском стройкой полевая колос. Встреча была с Колосом. Мы Шатковцы Колоса. Там ведут, конечно, говорят, вот и ветер, все, я думаю, ну что ты я ему ветер, я же, мы же прошли. Я разумею, я же собрал был хворый, человек, который зарубил эпоху литературную. Ну, раз ему сказали поливать, бедный человек просто. Да здравствует славный народ Беларуси! А на пачатку далёка да меж, а на пачатку дарога шырокая. Дзень твой век маладою сарокаю, белага болей, чорнага менш. А на пачатку далёкі канец, а на пачатку дарога бясконцы, а на світанні ні смогу, ні стронцы, і не разліты на кулі свінец. Лёс да кожнага прыходзіць босы, як Хрыстос. Боссю, каб нячутна, ходзіць лёс. Помні заўсягды пра лёс разуты. Ногі босаму не адтапчы. Рада, рада, шера перепелка, что лето да. Мае памылкі і грахі мае, рахунак, дзе растуць працэнты доўгу, я ў дзверы лёсу грукаю падоўгу і сорамам, як варам, абдае мяне ўсяго. Мая дачка, бо ты адна ў мяне, мой шал, мой боль, мой нораў, каб толькі злыя духі з цёмных нораў, баюся, не знайшлі тваёй вярсты. Перапёлка, ты не вій гняздзечка, блізка для дарожкі, перапёлка, пастушочки. Позна прыйшоў я сказаць прабач, за сасной недалёка ад мамы селится на могильнику свежий плач. Побольше инициативы, побольше принципиальности. Вот что хотелось бы пожелать им с трибуны съезда. Прачынаюся ў клопат. Баліць галава. Жыццё працягвае допыт. КПСС все эти годы, руководствуясь определенной 20-ми, 22-ми съездами партии, программой, неуклонно вела советский народ по пути строительства коммунизма. Паэт не выбірае радзімы, роднага краю. Радзіма выбірае свайго паэта, выказніка сваіх дум, выразніка сваёй непаўторнасці, сваёй прыгажосці. І гаворачы з быдлаю, помні пра Біблію, і мроечы мрою светлую, помні пра апраметную, рупячыся ў клядзьбе, помні і пра сябе. Мы ратаваліся над блатным фольклором, допустим. И вот меня побрили, костюмчик унесли. Сейчас на мне тюремная одежда, кусочек неба синего и звездочка вдали мертвец мне, как слабая надежда. Вот и сейчас я особливо, как бы, вот такие напалы, ты публицистики такой. Мы ратаваліся это, за шапками, я думаю. Не верыць ні ў якія лекі стукач, хоць ад бяссілля вые, бо знае органы бяспекі мацнейшыя за палавыя. Заканчивает свою работу. Приняты важные документы. Два разы на год свінаматкі робяць падарожжа ў ліфце. Перад апаросам іх пераводзяць у свабодныя станкі верхніх паверхаў. Ластаўка ласкаю гнёзды ўе, рэчка раецца з берагамі. Хто шануе вусны свае, той душу сваю зберагае. У шырока раззяўлены рот, як у комін ветер зімовы, улятае ўсялякі зброд, ад якога ўцякаюць словы. Рызыка нырае на дно, без развагі і без вагання. Вусны можна будзіць адно на малітву і на каханне. Прошло 5 лет. Это были годы напряженного труда. У памяць пастановай не ўвайсці, і гнеў людскі гранітам не зацерці. Як сумна ўзносяць помнік пры жыцці, дык зносяць з весялосцю пасля смерці. Партия к своему 24-му съезду. Ой, Косю, мой Косю, чому ж ти не весел? Чому ж ти, мой Косю, головочку звесил? Слово имеет Владимир Короткевич. Справа ў тым, што я толькі ускосна крануся тэмы аб праблеме сучаснага беларускага рамана. Хутчэй падыму адну праблему маральную, якая, па-мойму, у нашым саюзе наспела. Что? Знаете что? Я не перебивал вас. А калі вы перабіваеце, я б дужа хацеў бы, каб вы этого не рабілі. Або выйшлі бы і трохі падыхалі свежым паветрам. Мне сорамна часам сядзець на нашых сходах. Нам дальше вот такой, взявший невеликую чарку, говорит, ты ведаешь, что основальник дома Романовых Иван Кобыла был конюхом моего деда. Я говорю, Володя, дом Романовых 300 год. Но не у деда, но у прадеда, одного ты историю не ведаешь. Які полет фантазії, яка незалежність, яка шляхетність, яке відчування своєї годності. Це гіпербола, що називається. Ну, але він відчував себе вище. Мой сусед Адамчык абавязкова прынимае сардэчныя лекі, а я... Коли будет отражаться нация знов, то, конечно, Короткевич будет одно из первых мест будет в этом процессе. Короткевич правильно быть настольными книгами, белорусскими библиями. Добрый адказ на это пытанне. Праблема рамана – пісаць хорошыя раманы, не гадзіць суседу Вось. Я ўсё. Це цікаво, це дуже, дуже, дуже важливо. Не стыглі доўга на крыжы цвікі, Ісуса пахавалі на гародзе, каб узышоў у чалавечым родзе нанова дух ягоны на вякі. І спавілі яго, як немаўля, і прывалілі камянём пячору, і грузна камень лёг на грудзі гору, якім запаланілася зямля. Калі да ўсходу сонца да труны прыйшлі Марыя Магдалена і маці, з сабою ўзяўшы пахнасці ды масці, труну пустую убачылі яны. І камень, адкаціўшы ад дзвярэй, на ім сядзеў анёл, як бліскавіца, ён быў, дарма шукалі маладзіцы, Ісуса не шкадуючы вачэй. Анёл сказаў ім: уваскрэс Хрыстос, ідзіце і вучням гэта ўсё скажыце. І паспяшалася світаць у свеце, і небу ўдзячліва усміхнуўся лёс. Добро квітнела і камянела зло, як камень той, што глух каля пячоры. Душа жадала звыкнуць да пакоры, жыццё сляпую смерць перамагло. Жыве Беларусь! Быть белорусом — это значит весело сумный долек пить, да Бога стежку верой значит, на гбон с конца надеи пить. Быть белорусом — это значит за родный край сгорать на дым, по-белоруску чуть и бачить на этом свете и на тым. День нашей воли 25 сакавіка. Это день, калі сок рве кору, калі реки ускрываются от льду. Мы сваёю здаволімся пашаю, лепшай так за свой век і не ўбачылі. Дзеці роспач дарослыя нашыя, унукі спадзяванні дзіцячыя. Трансфармацыя таталітарнага рэжыму ў дэмакратычную дзяржаву працэс значна больш складаны, чым можна было сабе ўявіць гэта на першым этапе. Яны глядзяць на чырвонае неба і спадзяюцца, што пойдзе дождж. Яны глядзяць на засохлую глебу і спадзяюцца, што ўзыдзе трава. А мы з табой пакідалі надзею, але яна не зышла травой. А мы за сабой пакідалі тры словы: прэзідэнт, ідзі дамоў. Парадоксы гісторыі, парадоксы часу. Ёсць аб чым задумацца першаму прэзідэнту. Мы ведаем, як невыносна цяжка жыццё простага народа, як глыбока пранікла ў наша жыццё сацыяльная несправядлівасць, які складаны шлях выхаду са склаўшагася становішча. Але гэта не пужае ні мяне асабіста, ні маю маладую каманду, ні поўны сіл і гатовы працаваць без разгойдаў, не шкадуючы сіл для таго, каб наша Ойча наш, што ў нябёсах, хай свяціцца імя Тваё і ў зорах, і ў лёсах. Хай прыйдзе царства Тваё, як з-патоля, хай Твая ўсеўладарная збудзецца воля, як на небе, гэтак і на зямлі. Хлеб наш надзённы пашлі жыццедар сёння нам, і даруй нам нашы даўгі, як і даруем мы даўжнікам. Адгарадзі ад нас спакуслівыя лугі, і ў смутны час, і ў цёмныя дні нас ад нячысціка аслані. Не зрушыцца царства Твае, і рушыць рухава ад Твайго цвярдога парога і сіла і слава. Твае мілаты і лагоды, Айца і Сына, і Духа Святога. Цяпер і заўсёды, і на вячніны вячнін. Амін. Я бачу самую галоўную, так сказать, адказнасць і галоўную задачу. Задачу ў інтэнсіфікацыі праўды. Таму што праўда гэта самае тое галоўнае, на чым базіруецца наше ўсё мастацтва. У грамадстве пасля чалавечага жыцця наўрад ці існуе нешта болей каштоўнае, чым яе дзяржаўная незалежнасць. Чалавек, як і кожная жывая істота, ад Бога нараджаецца свабодным. І ўрэшце мы пойдзем туды, куды ідуць усе на сваім гістарычным шляху, толькі страціўшы на гэтым шляху, не ведаю колькі, 5, 10, 15, 20, можа 50, а можа і 100 год. Барадуліну даволі з таго, што ён ёсць як геніяльны паэт у беларускай нацыі. Ён у свой час выстаяў як асоба, як грамадзянін і, конечно, безумоўна, і як паэт. Я думаю, што пройдзе невялічкі час, і гэта будзе кананічнае абмеркаванне. А пакуль што беларусы павінны памятаць і ганарыцца тым, што яны жывуць у той час, калі жыў Рыгор Барадулін. Я себя адчуваю местачком, хутаранином я себя адчуваю. Вот. Я себя адчуваю тем котом, который мы переезжали, дуже долго не мог кот привыкнуть с хутора. Тут жить. Счет мамы. Мама спевала. Мама была, конечно, гениальным филологом. Формально она без эдукации, без Все доброе от мамы, а все дрянное от меня. Свобода – это отказность. И безмежной свободы не может быть. Безмежная свобода нам ведет до анархии, до разбурения. Ну а мастаку, творцу, конечно, вельмі цяжка, потому что в першую чергу він залежний від Бога, від таленту, залежний від обставин і від матеріальної залежний, тому що мастак не створює нічого. Мастак свабодзін у час творчасці. Вот недавно вышел там на улицу, поглядел на зорку, мне такие несколько городков прошло. Зорку пачуць может только душа, вот так сама самотная. Альбо так само с длани мозоли сыходить, а с души. Допустим, я назвал поэмы такое «Мне тебе не стоит, а я». Перапёлка, ты не гнездечко, близко для дорожки. Перапёлка, пастушочки, коровок погонють, ячки заберуть. Пастушочки, конюшочки. Еще живые, дякую Богу. Ну, слава Богу, слава Богу, слава Богу, слава Богу. Ну, еще живые, дякую Богу. Тримайтеся. Уже было в эту весну, уже был не человек. Ну як? Уже говорить не мог, ой, читать не мог, своих родных не знал. О, а теперь, дякую ну, Богу. Слава Богу. Дякую Богу, и работаем, работаем. И сколько уже? 78. Так нормально. 77. Так нормально. 78. Ну, значит, 78. Нормально. Ну, костел веришь. 1726 года. 300 годов. Вы разумеете, коли попрокласти намагання ще можна. Я ще можна боротися. Какая велич, какая велич. Я уже в 35-м году народился. Меня крестил проезжий ксёндз. Это же какая-то революция была. Но после войны костел был разборный. Я только зараз. Через дорогу жила матка Хростная, Миклашевская Фелиция Антоновна. А батька только Хростный был Качан, больше, я не знаю, чистый поле, чистый шляхетный поле. Дуже люблю воду, потому что я родился на озерах. Я не уявляю без воды, без озера, без реки. У нас, допустим, в районе 300 озер. 299, 8. Можете видеть. Вот, вот как раз вот Вовчинское озеро. Тут вот побольше вёска Ковалевшина, где батька мой народился. Так что я как бы мое спадчинное озеро. Вещи это велизное, чистое. Бачите, як він пригожий. Ну, трошки заростає, як усе. Мова, культура зв'язана з природою. Все взаимосвязано. Світопогляд нації з природою визначається. А повторюсь, что белорусы все-таки, я думаю, что это экспериментальная нация у Пана Бога. А когда робится эксперимент, он робится на добрый вынік. Только другая справа, сколько этот эксперимент протянется. Я все-таки верю, что Беларусь жила и жить будет. Есть такая ушацкая приказка, такая веселая. Мы жили и жить будем, а люди город тяпнут. Я цяпер, як апошні колас самых родных яшчэ засталіся бацька Бог, да ад мамы голас. Это выживу. Когда мы переезжали в 39-м с хуторов в Шашу, когда нас селяли, короче, кажучи, мы с батьком посадили этот вяз. Это был маленький. Но я думаю, что я мой одногодок. Я завжди весной робив шпаковні, вешав сюди. И вот я недавно бачив, что шпаковні, которые со школы, я на апошніх классах школы робив шпаковню, найбільше, як вона високо піднялась, як скільки вона виросла. Дагарае свечка ў цішыні, хутка падмяніць яе пора. Свечкамі згараюць нашы дні, сохне ў дрэва вечнасці кара. Свечкамі згараюць нашы дні, сохне ў дрэва вечнасці кара. Нашы зоркі дагараць, і мы вернемся туды, адкуль прыйшлі. Толькі сум самотны і нямы мы пакінем ціха на зямлі. Толькі сум самотны і нямы мы пакінем ціха на зямлі. Нам не ў змогу свой падоўжыць час, стому неадступную скарыць. Памяць беспрытульная аб нас нетаропкай свечкай дагарыць. Памяць беспрытульная аб нас нетаропкай свечкай дагарыць. Дагарае свечка ў цішыні, хутка падмяніць яе пора. Свечкамі згасаюць нашы дні, сохне ў дрэва вечнасці кара. Свечкамі згасаюць нашы дні, сохне ў дрэва вечнасці кара.